Ці здольны Дональд Трамп усадзіць Лукашэнку за стол перамоваў з дэмакратычную супольнасцю. Вялікі тэатр оперы і балету Беларусі адмовіўся ад гастроляў у акупаваным Крыме. Наступствы непагадзі на Меншыне і магутны землятрус на Камчатцы. Пра гэта і не толькі апавядзём у аб'ектыве. З вами Александр Баразенко. Вітаю, заклікаю да актыўнасці пад нашу трансляцыю ў Ютубе, але не забывайцеся на лічбавую бяспеку. Ну, а мы пачынаем. Прыблізна 1800 паваленых дрэваў, дзесяткі патопленых вуліцаў, сотні дамоў без электрычнасці, але, на шчасце, без пацярпелых. Гэтак мінула ноч у Менску і на Меншыне. Залевы і навальніцы з моцным ветрам другі месяц запар атакуюць розныя рэгіёны Беларусі. Пакуль невядома, чаго чакаць ад жніўня, але паспрабуем падвесці папярэднія вынікі чэрвеня і ліпеня – кліматычныя, инфраструктурныя і эканамічныя. Марыя Сысой. Это не война, ребята, это просто у нас такая в колодище гроза прошла. И это просто жесть. Первый раз такой в жизни вижу. Который раз за лето Министерство надзвычайных ситуаций пералічвае ўражальныя наступствы непагадзі. Гэтым разам у Менску і в области одна гадзіна урагану каштавала ажно 1773 паваленых дрэваў, 40 падтопленых участкаў вуліцаў, 600 прыватных дамоў без святла. У МНС, кажуць, прайшоў навальнічны фронт. А вось адзін з тэлеграм-каналаў пра метэаралогію сцвярджае, што гэта быў смерч і людзей не папярэдзілі. Одна тачка вообще утоплена. Ребята, вам вы как? Нормально? Жесть. Вясна і лета выдаліся сапраўды дажджлівыя. У траўні і чэрвені па Беларусі выпала да 1,5 разу болей ападкаў за кліматычную норму. У Менску толькі 5 чэрвеня выпала палова месячнай нормы, 18 ліпеня амаль месячная норма. Чыноўнікі прызнаюць, развязанне праблемаў з ліўневымі водамі ў сталіцы адзін з прыярытэтаў. Кажуць, што распрацоўваюць 8 участкаў ліўневай каналізацыі і займаюцца калектарамі. Адзін з найбольш буйных праектаў цяпер – гэта ўзвядзенне ліўнёвага калектору Яркова, што забяспечыць водаадвядзення з тэрыторыі Фрунзенскага раёну. Завершыць яго плануем да канца года. Сёлетняя непагадзь закранула ўсю краіну. Найбольш пацярпелі Магілёўшчына, Меншчына і Гомельшчына. Кожны навальнічны фронт пакідаў дзясяткі і сотні павальных дрэваў у гарадах. Ці высадзяць замест іх новыя, пакуль такой інфармацыяй улады не дзеляцца. А вось распрацаваць павалены лес, а гэта як мінімум больш за 3000 гектараў па краіне, вядома, збіраюцца. Будем привлекать другие области для того, чтобы оперативно разработать данные насаждения. Потому что там древесина на сегодняшний день очень качественная, порядка 70% это хвойная древесина. А што наконт ураджаю? З аднаго боку агароды тонуць, усе, напэўна, бачылі гэтыя гумарыстычныя, але насамрэч драматычныя відэа. А з другога, у прамысловых маштабах надвор'е на дзіва як мінімум не перашкодзіла, а мо і паспрыяла павышэнню ураджайнасці, кажуць чыноўнікі ад навукі. В среднем по республике урожайность выросла на 7 центнеров. Вот. На сегодняшний день потери, чтобы сказать, что потери из-за климатических походных условий, которые сейчас сложились, есть, не нужно говорить. Потерь на сегодняшний день пока нету. Што да эканамічных стратаў ад сезону непагадзі, то памятайце, часта вы можаце разлічваць на кампенсацыю, прынамсі частковую. Напрыклад, калі маеце страхоўку аўтакаско, ці валодаеце домам, а значыць маеце дамову абавязковага страхавання. Толькі на Магілёўшчыне Белдзяржстрах пасля ўрагану 9-10 ліпеня разглядае 2000 заявак. Праўда, пакуль ухвалілі толькі 283 з іх. За агульную суму і выплатаў 250 000 рублёў. Марыя Сысой, Белсат. Самы моцны за апошнія 70 гадоў землятрус адбыўся ў Ціхім акіяне ля берагоў Камчаткі. Землятрус выклікаў пагрозу цунамі для жыхароў Японіі, некаторых амерыканскіх штатаў і гавайскіх выспаў. Ва ўсіх гэтых мясцінах праводзілася масавая эвакуацыя.
Эпицентр землятрусу быў прыблізна за 119 кіламетраў на паўднёвы ўсход ад Петропавловска-Камчатскага, на глыбіні каля 19 кіламетраў. Першы штуршок меў моц больш за 8 балаў. Ахвяраў удалося пазбегчы дзякуючы своечасоваму апавяшэнню, эвакуацыі з небяспечных рэгіёнаў і новым метадам будаўніцтва ў сейсмаактыўных рэгіёнах. Землятрус у сваю чаргу выклікаў знішчальнае цунамі. На ўзбярэжжы паўвыспы фіксаваліся хвалі вышынёю 3-4 метры. Апавяшчэнне пра цунамі атрымалі не толькі жыхары Камчаткі, а таксама Японіі, ЗША і Гаваяў. Там у звязку з небяспекаю аб'явілі эвакуацыю мясцовых жыхароў. Аднак вышыня хвалі апынулася не такая вялікая, як першапачаткова меркавалася, і захады асцярогі былі паніжаныя. Мы папярэджваем людзей без жытла наконт цунамі, і іх эвакуююць з гэтых раёнаў. Гэтая каардынацыя вядзецца на ўсіх астравах. Паўтару яшчэ раз, гэта вельмі сур'ёзна. Мы задзеялі ратавальныя машыны. Блэк Гока гатовыя вылецець, так што мы ўратуем людзей, але, калі ласка, не паддавайце сябе небяспецы. Следам за цэнамі на грамадскі транспарт ажно да 15% заўтра вырастуць квіткі на ўсе віды цягнікоў. Белстат у сваю чаргу апублікаваў звесткі пра рост цэнаў у першыя 6 месяцаў года. Найбольш не на заморскія крэветкі ці гранаты, а на базавыя для беларусаў харчы і паслугі. Матэрыял Юліі Цяльпук. Шмат нараканняў было сёлета на якасць бульбы і на цану. Згодна са свежымі звесткамі ад Белстату, карняплод у першым паўгоддзі падаражэў больш чым удвая, падобна як буракі. У 2 разы вырасла цана на капусту і крыху менш чым удвая на моркву. Імкліва растуць цэны на кандытарскія вырабы і каву, на яблыкі, мясамалочную прадукцыю. І на кожны выпадак у Міністэрства антыманапольнага рэгулявання ёсць свая прычына. Перадусім, гэта рост цэнаў на гародніну праз умовы надвор'я. Істотны ўплыў аказалі прынятыя пастановы наконт павышэння рэгуляваных цэнаў у першым паўгоддзі. Асноўныя з іх – штогадовае павышэнне цэнаў на жыллёва-камунальныя паслугі, павышэнне тарыфу на гарадскія і прыгарадныя пасажырскія перавозкі і, вядома, цэны на аўтамабільнае паліва. І трэці фактар – імпартаваная інфляцыя. Словы чыноўніцы ў лічбах такія. Паліва цягам паўгода падаражэла на 6,7%, амаль на 9% сотавая сувязь, на 10% паслугі ЖКХ і дзіцячых садкоў, на 12% праезд у гарадскім транспарце і на 18% пуцёўкі ў санаторыі. Александр Кнаровіч лічыць, што найбольшы стымул інфляцыі далі чыноўнікі, што ўручную рэгулююць цэны. Што да ўплыву расійскай інфляцыі на беларускую, зараз інфляцыя ў Расіі на ўзроўні прыкладна 9,5%. Наша інфляцыя зараз 7,5%, агулам на прадукты харчавання болей за 10%. Таму ёсць уплыў імпартаванай інфляцыі, але ён вельмі невялікі. У 7-м месяцы года жыццё працягвае даражэць. На 5-15% заўтра ўздымуць цэны на квіткі ў цягніках. Плюс 20 копеек на электравікі ў межах аднаго і плюс 25 копеек у межах 2 тарыфных паясоў. На рэгіянальных лініях цана будзе залежаць ад адлегласці, тыпу і класу вагона. Плюс 25-55 копеек. У міжрэгіянальных цягніках, напрыклад, Мінск-Гомель, праезд другім і бізнес-класам будзе каштаваць на рубель 20 больш, першым класам плюс рубель 65. У апошні раз беларуская чыгунка павышала цэны летась у красавіку. Зараз вось гэтая карэкцыя 5-15% выглядае менавіта як уплыў інфляцыі і не болей за тое, калі мы паглядзім на наше мінулае, то за гэта 15 месяцаў, напэўна, сярэдні ўзровень інфляцыі будзе каля 10%, і, напэўна, можна успрымаць гэта падвышэнне коштаў на транспарт. Пра мэтазгоднасць росту тарыфаў мы запыталіся ў працаўніцы беларускай чыгункі, ад імя прапагандысткі. А все, что касается повышения тарифов, все комментарии в март. Это март повышает тарифы. Такім чынам бачым, што антыманапольнае міністэрства ўмешваецца не толькі ў кошты на так званыя сацыяльна значныя харчы, але і ў галіну паслуг. Юлія Цяльпук, Белсат. Офіс Святланы Ціханаўскай прапанаваў ЗША правесці круглы стол з Александром Лукашэнкам. Маўляў, такі фармат неабходны дзеля вызвалення палітычных вязняў, спынення рэпрэсіяў, захавання суверэнітэту Беларусі і ўвогуле выйсця з палітычнага крызісу. Прапанова да адміністрацыі Дональда Трампа была агучаная падчас візіту ў Вашынгтон прадстаўніка офіса Дзяніса Кучынскага. Ці магчымы такі круглы стол пры сённяшніх палітычных раскладах у рэгіёне? Нам адказаў галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка.
Для нас важно, каб змены ў Беларусі былі мірныя, каб яны былі дэмакратычныя, каб яны былі праеўрапейскія. Гэта важна таксама, каб паказаць чыноўнікам унутры сістэмы, што ў іх ёсць шанец і будучыня ў свабоднай Беларусі. Мы павінны разумець, што лукашэнкаўскі рэжым скончыцца. Лукашенко таксама не вечны. І Беларусь, беларускае грамадства павінна быць да гэтых зменаў гатовае. І нам трэба прадухіліць нейкія там ваенныя гвалтоўныя дзеянні. Нам трэба дабівацца і старацца зрабіць усё магчымае, каб гэтыя змены былі мірныя. А гэта магчыма праз дыялог. Ці магчымы такі круглы стол паміж рэжымам Лукашэнкі і дэмакратычнымі сіламі, ды як гэтаму можа паспрыяць Дональд Трамп? Працягнем абмеркаваць у эфіры студыі Белсат праз 20 хвілінаў. А пакуль да іншых тэмаў. Прапагандысцкія наратывы пра мірнае неба над Беларусю і абы не было вайны ўсё далей ад рэчаіснасці. Спачатку вайна у суседзяў і саўдзел у агрэсіі супраць іх, прадстаўленне сваёй тэрыторыі для нападу і абстрэлаў, затым чужыя беспілотнікі ў памежных рэгіёнах, а цяпер ужо і ў самым цэнтры Беларусі. Вайна ўсё бліжэй да нас, і пакуль ад Лукашэнкі і ягоных сілавікоў грамадства не атрымала рэакцыі на гэта, беларусам, відаць, самім давядзецца клапаціцца пра бяспеку ў новых умовах. Валер Руселік. Баявы беспілотнік, які напярэдадні ўначы разбіўся, урэзаўшыся ў жылы дом у Менску, прыляцеў з боку Барысава. Паводле сведчанняў у сацыяльных сетках, каля поўначы апарат заляцеў у Магілёўскую вобласць, праляцеў у кірунку Барысава, а адтуль скіраваўся ў Менск. Зрэшты, пытанні ўсё адно застаюцца. Ну вось да прыкладу, чаму беларускія вайскоўцы не абясшкодзілі небяспечны апарат раней, дзе-небудзь над лесам, а не ў жылым раёне сталіцы? Ну, калі верыць таму, што яны яго выявілі ўсё-такі раней і цалкам кантралявалі сітуацыю. Ну і таксама, калі зважаць на ўсё большую, лічы татальную мілітарызацыю нашай краіны. Пра якую гавораць і нашыя суседзі. Гэтак, паводле украінскай выведкі, Беларусь нарошчвае абаронную вытворчасць на патрэбы расійскага ВПК. Урад Беларусі паскарае запуск вытворчасцяў, звязаных з беспілотнікамі, электронікаю падвойнага прызначэння і прыцэльнаю тэхнікаю. Праекты з вайсковым патэнцыялам сталіся прыярытэтнымі ў інавацыйнай стратэгіі краіны, якая раней фокусавалася на цывільных галінах, ад агратэхнікі да фармацэўтыкі. Сярод іншага, паводле Белполу, у Менску ўжо збудавалі сакрэтны завод ударных дронаў. І пагатоў, як адзначыў напярэдадні ў эфіры Белсату прадстаўнік арганізацыі Уладзімір Жыгар, прадукцыя адтуль ужо задзеяная ў расійска-украінскай вайне. Порядка 1000 БПЛА производства вот этой компании уже поставилось в Россию и уже было применено Россией в войне против Украины. Абслугоўваюць расійскую вайсковую махіну не толькі на заводах, але і за кратамі. Паводле праваабаронцы вясны Олега Мацкевіча, які прааналізаваў адкрытыя крыніцы інфармацыі і сведчанні былых палітзняволеных, у беларускіх калоніях вырабляецца мноства тавараў вайсковага прызначэння, ад спецвопраткі да элементаў зброі. На швейнай вытворчасці, калі пачалася вайна, шыліся спальныя мяхі расійскім вайскоўцам. Гэтым сілам шыліся касцюмы, таксама вайсковыя. А у ПК нумар 9, акрамя швейнага ўчастку, была такая ж праца – спальныя мяшкі, вайсковая уніформа для расійскіх узброеных сілаў, таксама паддоны. ПК нумар 9, скажам так, адрозніваецца тым, што там вырабляюцца патроны, гільзы і скрыні для снарадаў робяцца. Ну і як тут не згадаць пра стрэльбу, якая калі вісіць на сцяне ў першым акце п'есы, то ў трэцім абавязкова стрэльне. Колькі яшчэ засталося да таго, як вайна ахопіць і Беларусь? Валер Руселік, Белсат. Тым часам знайшоўся дрон, што даляцеў 2 дні таму да Вільні з боку Беларусі. Што праўда, знайшоўся пакуль толькі на відэа мясцовага жыхара. Незалежныя медыі і расследавальнікі пацвердзілі сапраўднасць і лакалізацыю здымкаў. Дрон сапраўды быў зняты над 2 рознымі раёнамі літоўскай сталіцы. 28 ліпеня жыхары Вільні атрымалі ад дэпартаменту пажарнай бяспекі і ратавання СМС-папярэджання, што пра дрон, што прыляцеў з боку Беларусі. Літоўскія вайскоўцы разгарнулі пошукавую аперацыю, але дагэтуль не знайшлі дрона. На фоне гэтага камандуючы літоўскім войскам Раймундас Вайкшнорас заявіў, што яны разглядаюць усе версіі, нават тое, што ніякі дрон у Літву не залятаў.
Гэта абурыла мясцовых жыхароў, якія чулі характэрны для БПЛА гук. Адзін з іх сказаў у каментары для выдання «Дэлфі», што ён сам дзяржслужбоўца і не фальсіфікуе відэа. У брытанскім Бэрмінгеме сёння пахвалі сусветную рок-легенду Озі Осборна. Аддаць даніну павагі музыку ў ягоным родным горадзе сабраліся дзесяткі тысяч прыхільнікаў. Пахавальная працэсія зрабіла прыпынак на мосце Black Sabbath. Месца, якое з моманту смерці спевака 8 дзён таму ператварылася ў мора кветак і памятных пасланняў. Моманты развітання з легендарным Озі Осборнам праз секунду ў нашым эфіры. Я прыехала сюды з Лондану. Я багомлю Озі з 10 гадоў. 38 гадоў кахання да яго. Ён шмат значыў для столькіх людзей, і ён заўсёды быў часткаю майго жыцця. Усё, з чаго пачаўся мэтал, пайшло з гэтага гораду. Гэта дом мэталу. І бачыць такое падтрыманне па ўсім горадзе проста неймаверна, бо няма чалавека, які заслужыў бы гэта больш за Озі Осборна. І вяртаемся да беларускіх падзеяў. Нацыянальны тэатр оперы і балету адмяніў скандальныя гастролі ў акупаваным Крыме. Паўдле крыніцаў калегаў з «Зеркала» на гэтае рашэнне паўплывала агалоска ў незалежных медыях. Паводле ранейшых паведамленняў, балетная група Нацыянальнага тэатру оперы і балету мусіла паехаць у акупаваны Севастополь у другой дэкадзе жніўня. Хаця шмат якія ўдзельнікі калектыву выступалі супраць гастроляў на акупаванай паўвыспе. Там беларускія артысты мусілі ўзяць удзел у міжнародным фестывалі оперы і балету «Херсанес». Сёння з'явілася афіша, і беларускага опернага тэатру ў ёй няма. Пасля 2020 года з трупы балету ў оперным звольніліся ці былі звольненыя каля траціны складу. Шмат хто знайшоў сабе месца ва ўстановах культуры ЗША, Італіі, Францыі, Польшы і краінах Балтыі. Беларускія аграрыі убралі з палёў ужо амаль 1 800 000 тонн зерня, пахваліліся ў Міністэрстве сельскай гаспадаркі і харчавання. А вось у іншым ведомстве ўнутраных справаў агучылі тое, што аграрыі наўрад ці хацелі б апублічваць. А менавіта якія таварна-матэрыяльныя каштоўнасці удзельнікі ўборачнай кампаніі прысвойваюць сабе або выкарыстоўваюць іншым незаконным спосабам. Падрабязней у наступным матэрыяле. Зліваюць літрамі і нават тонамі. Крадзеж паліва з аграпрадпрыемстваў – адно з найбольш распаўсюджаных злачынстваў, адзначылі ў МУС. Сотрудниками группы по борьбе с экономическими преступлениями Несвежского РОВД скрыта преступная схема хищения 20 тонн горюче-смазочных материалов 3 работниками сельскохозяйственной организации. Сумма ущерба составила более 36 000 рублей. Аднак крадуць не толькі паліва. Гэтак у Кармянскім раёне аграном адной з гаспадарак прысвоіў сабе 20 тоннаў збожжа. Пад увагу нядобрасумленных працаўнікоў АПК трапляюць таксама камплектавальныя і запчасткі для сельгастэхнікі. Усе выпадкі такіх крадзяжоў, паводле МУС, толькі за ліпень склалі большасць з амаль паўсотні выяўленых злачынстваў. Яшчэ гадоў 10 таму улада пра гэта ведала, але збольшага на это, калі чалавек дужа не нахабнічаў, то на гэта закрывалі вочы. Тым больш і самое начальство таксама тым жа займалася. Цяпер жа, адзначыў эксперт, працаўнікоў у сельскай гаспадарцы стала менш, а правяральнікаў паболела. Каб трымаць на кантролі захаванасць маёмасці, сёлета МУС працягнуў практыку з мабільнымі групамі. З правяраннямі ў аграпрадпрыемствы яны прыходзяць штодзень і нават уначы. Чаму ж, нягледзячы на такі істотны кантроль з боку ўладаў, у сельскай гаспадарцы ўсё яшчэ застаюцца несуны? Гэта ж ужо ў крыві людзей. Людзі прызвычаіліся, што зарплата зарплатай, а яшчэ можна вынесці сабе на одну зарплату. Не стае кадраў і для бітвы за ўраджай, як вынікае з дакументаў камітэту дзяржаўнага кантролю, што мы атрымалі ад ініцыятывы «Белпол». У адным з прадпрыемстваў Берасцейскага раёну у пачатку ліпеня на 7 з 8 камбайнаў былі замацаваныя толькі па адным камбайнеры. Ірына Юр'ева, Белсат. Пабачыць буслоў у Беларусі ўвесну і асабліва ўлетку можна нярэдка. Але некаторым шанцуе заўважыць не проста самых птушак, але і пэўныя этапы іхнага жыцця. Гэтак у Свіслачы на Гарадзеншчыне мясцовы жыхар зняў, як маладыя буслы вучацца лятаць. Прапануем паглядзець без каментара.
Смотрите, как летать учится. Ветер дует сильный, а он летать учится и боится из гнезда полететь. О, давай. Давай. О, взлетает. Учись летать. Это 2 малыша. А второй трус вообще. Лентяй, не учится летать. Больш навінаў у тэлеграм-канале Белсата, QR-код для пераходу на вашых экранах. На гэтым завяршаем сённяшняе выданне аб'ектыву. Аднак інфармацыйны вечар працягне агляд найцікавейшых публікацыяў нашай інтэрнэт-старонкі і студыя Белсат, якую мы правядзем разам з Юліяй Лабанавай. Вітаю, спадарства. У другой частцы нашага эфіру абмяркуем план офісу Святланы Ціханаўскай правесці круглы стол з удзелам Лукашэнкі і ЗША. А таксама спробы рэжыму Менску выйсці з беларускай прадукцыі на рынкі глобальнага поўдня. Не прапусціце, аднак перад гэтым запрашаю на кароткі агляд найцікавейшых публікацыяў з нашай інтэрнэт-старонкі. Ці далей працуе міф прапаганды пра мірнае неба. Пасля таго, як на жылы сектар у Менску упаў дрон, улады хутка прыдумалі новую легенду. Маўляў, БПЛА належыць Украіне. Што не так з афіцыйнай версіяй, апавядаюць нашыя калегі з сайту belsat.eu. Недавер да версіі ўладаў, што на Менску паў менавіта украінскі дрон, выклікаюць наступныя фактары. Па-першае, для ўладаў тыповую рэакцыю на любую пазаштатную сітуацыю гадамі было доўгае маўчанне. Усе папярэднія дроны, якія заляталі ў Беларусь, яны каментавалі вельмі рэдка. А тут хутка выступілі з заявамі і нават апублікавалі вельмі шмат фота і відэа з месца падзеі. Па-другое, улады дазволілі журналістам рэсурсу .by зрабіць рэпартаж з месца падзеі. Усе астатнія СМІ маглі распаўсюдзіць фота і відэа следчага камітэту. Гэта таксама нетыпова, бо раней за распаўсюд інфармацыі пра залёт дрона ў Беларусь улады распачыналі пераслед людзей і СМІ. І трэцяе, што адразу кідаецца ў вочы, гэта налепкі з украінскімі надпісамі, якія прадэманстраваныя ледзь не на кожным кадры ад следчага камітэту з месца здарэння. Каб іх дакладна заўважылі ўсе. Пытанне, навошта ўладам была гэтая інсцэнізацыя, застаецца адкрытым. Корэспандэнты нашага сайту belsat.eu надумалі спраўдзіць, ці працуюць за мяжою карткі беларускіх падсанкцыйных банкаў. Дзеля гэтага пазванілі ў 4 установы: Банк развіцця, Белаграпромбанк, Белінвестбанк і Дабрабыт, што 10 дзён таму трапілі пад санкцыі Еўразвязу. Яшчэ раней гэтыя банкі былі адключаныя ад сістэмы SWIFT, а цяпер Еўразвяз забараніў увогуле любыя трансакцыі з імі. У кантакт-цэнтры Белаграпромбанку корэспандэнцыі Белсату, якая назвалася простую жыхаркаю, не здолелі даць дакладны адказ, працуюць іхныя карткі за мяжою ці не. Маўляў, з боку Белаграпромбанку ніякіх абмежаванняў няма. Адзінае, пра што там папярэдзілі, плацёжныя сістэмы Visa і MasterCard не працуюць на тэрыторыі Расіі. У Белінвестбанку адказалі, што расплачвацца іхнымі карткамі ў ЕС нельга, але не праз апошнія санкцыі, а праз абмежаванне плацёжных сістэмаў Visa і MasterCard трохгадовай даўніны. Тое ж выявілася і ў банку Дабрабыт. А банк развіцця, які таксама трапіў пад апошнія санкцыі ЕС, увогуле не працуе з фізічнымі асобамі і картак не афармляе. І ў працяг тэмы 18-й пакет санкцый у Еўразвязу прадугледжвае зніжэнне столі цэнаў на расійскую нафту з $60 да $47.60 за барэль. Што ад гэтага Беларусі? Наша эканоміка моцна завязаная на Расію. І калі цярпіць наш усходні сусед, то цярпім разам з ёй і мы. Пра гэта нашыя калегі з сайту belsat.eu паразмаўлялі з бізнэсоўцам Александром Кныровічам. Паводле інвестыцыйнай кампаніі «Агенец» цяперашняе зніжэнне гэтак званай столі цэнаў можа скараціць паступленне ў бюджэт Расіі амаль на 800 мільярдаў рублёў, або на 10 мільярдаў долараў за год. Прадпрымальнік, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Кныровіч мяркуе, што ў адносных велічынях гіпатэтычныя страты Масквы не такія ўжо і вялікія. Маўляў, гэта пытанне пра 2% экспарту або зусім невялікую долю агулам у эканоміцы. Ці адаб'юцца гэткія санкцыі на Беларусі? Суразмоўца кажа наступнае.
Нельга казаць, што пастанова еўразвязу будзе заўважнаю для беларускіх экспарцёраў. Усё-ткі наўпроставай сувязі паміж гэтай пастановаю і прыбыткамі беларускіх экспарцёраў у Расіі няма. Паводле Кныровіча, больш істотныя праблемы расійскай эканоміцы і адпаведна беларускім экспарцёрам ствараюць не санкцыі, а ўласна вайна. Больш падрабязна пра ўплыў расійскай эканомікі на беларускую чытайце на нашым сайце. Ужо год спявачка Рыта Дакота не можа выступаць у Расіі, пра што яна паведаміла ў сваім інстаграме. Нашыя калегі з сайту belsat.eu пацікавіліся тэмою глыбей і высветлілі, што спявачка доўга не казала пра забарону праз боязнь хейту. Калі расійская спявачка з беларускімі каранямі Рыта Дакота ўсё ж такі апавяла пра забарону выступаць у Расіі, ейныя прыхільнікі яе падтрымалі. Я страціла самае галоўнае, што было ў маім жыцці як творцы, сваю місію, мэту, сэнс жыцця, магчымасць служыць людзям, быць побач з імі, працягваць свае дабрачынныя праекты, абдымаць і злучаць людзей сваёй музыкай. І я не ведаю, як мне перажыць гэта, не звар'яцець ад болю. Спявачка не ведае аб прычынах забароны на свае выступы, але мяркуе, што цяпер такі час, калі быць незалежным артыстам ужо нельга. Спявачка жыве ў ЗША ды Інданезіі. Пасля пачатку поўнамаштабнай агрэсіі Расіі супраць Украіны Рыта Дакота падтрымала Украіну. Больш цытатаў спявачкі знойдзеце на нашым сайце belsat.eu. Гэта быў агляд найцікавейшых публікацыяў з нашага сайту belsat.eu. Таксама можете падтрымаць нашу працу лайкам. Як зрабіць гэта бяспечна, глядзіце ў інструкцыі пад YouTube-трансляцыяй. Наперадзе студыя Белсат і топавыя эксперты рэгіёну. Запрашаю. Вітаем спадарства ў студыі Белсат, але перад тым, як мы абмяркуем нашы галоўныя тэмы, нагадваем, што вы можете каментаваць нашу трансляцыю, падтрымліваць лайкамі і удзельнічаць у апытанні. Уласна, мы сёння задалі пытанне, якое адлюстроўвае галоўную хіба тэму, галоўную палітычную тэму сённяшняга дня наконт заявы аб магчымым аб прапанове круглага стала паміж Лукашэнкам і дэмакратычнымі сіламі, якое нібыта можа адбыцца пры пасярэдніцтве Дональда Трампа. І мы запыталіся ў гледачоў нашай трансляцыі, ці магчымы, на ваш погляд, такія перамовы паміж рэжымам і дэмакратычнай супольнасцю. Прапанавалі варыянты адказаў: так, час настаў, не, Лукашенко не дамоваздольны, і два такія больш удакладняючыя варыянты: так, але менавіта з удзелам ЗША, Еўразвязу і Расіі, то бок пры міжнародным пасярэдніцтве, і так, але не з камандою Ціханаўскай. Магу сказаць, што пакуль лідаруе варыянт такі песімістычны. Нашыя гледачы, якія прынялі ўдзел у апытанцы, лічаць, што Лукашенко не дамоваздольны, больш за 2/3 тых, хто прагаласаваў. Ну, цікава, ці зменіцца гэта меркаванне пасля абмеркавання ў студыі тэмы з нашым экспертам. І падрабязней, уласна, пра саму навіну офіс Святланы Ціханаўскай прапанаваў Злучаным Штатам правесці круглы стол з удзелам прадстаўнікоў рэжыму Лукашэнкі. Мэта — знайсці мірны выхад з палітычнага крызісу, у якім Беларусь застаецца з 2020 года. Як апавёў дарадца Ціханаўскай Дзеніс Кучынскі, ідэю агучылі на сустрэчы высокага ўзроўню з прадстаўніком Рады нацыянальнай бяспекі ЗША ў сярэдзіне ліпеня. Дэмакратычныя сілы прапануюць пачаць дыялог толькі пры выкананні мінімальных умоваў, сярод якіх спыненне рэпрэсіяў, вызваленне палітычных вязняў. Таксама абраная прэзідэнтка Беларусі павінна вызначаць прадстаўнікоў з боку дэмакратычных сілаў. Кучынскі падкрэслівае, што без удзелу Ціханаўскай, ейнага офісу і беларускай грамадзянскай супольнасці перамовы не будуць легітымныя. Абавязковае і міжнароднае пасярэдніцтва. Чакаецца, што міжнародныя партнёры падтрымаюць фармат дыялогу менавіта паміж беларусамі, чымся так званая перамова Беларусі з Крамлём. У Менску паводле дэмакратычных сілаў ужо абмяркоўваюцца сцэнары транзіту ўлады, бо Лукашенко і ягонае асяроддзе разумеюць, перамены непазбежныя. Круглы стол, мяркуюць у офісе Ціханаўскай, можа стацца крокам да прымірэння і аднаўлення суверэнітэту краіны, а таксама спосабам выйсці з міжнароднай ізаляцыі. Ну, уласна, бачаннем арганізацыі круглага стала паміж дэмакратычнымі сіламі і рэжымам Лукашэнкі падзяліўся з Белсатам галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Давайте паслухаем.
Аб'яднаны пераходны кабінет зараз распрацоўвае канцэпцыю, як бы мог выглядаць дыялог па выхаду з крызісу ў Беларусі, як бы мог выглядаць круглы стол. Пакуль гэта бачанне, але таксама гэта месседж. На канферэнцыі Новай Беларусі ў жніўні гэтыя ідэі будуць агучаныя і прадстаўленыя. Для нас важна, каб змены ў Беларусі былі мірныя, каб яны былі дэмакратычныя, каб яны былі праеўрапейскія. Гэта важна таксама, каб паказаць чыноўнікам унутры сістэмы, што ў іх ёсць шанец і будучыня ў свабоднай Беларусі. Мы павінны разумець, што лукашэнкаўскі рэжым скончыцца. Лукашенко таксама не вечны. І Беларусь, беларускае грамадства павінна быць да гэтых зменаў гатовае. І нам трэба прадухіліць нейкія там ваенныя гвалтоўныя дзеянні. Нам трэба дабівацца і старацца зрабіць все магчымае, каб гэтыя змены былі мірныя. А гэта магчыма праз дыялог. У 2021 годзе за дыялог прагаласавала каля 800 000 беларусаў, вы памятаеце. І беларусы ў 2020 годзе, выходзячы на вуліцы, таксама хацелі мірных зменаў. Так вось наша задача гэтых мірных зменаў дабіцца. Это Лукашенко хоча вайны, это ён хоча тэрору, гэта ён праводзіць рэйды, арышты кожны дзень. А мы хочам выхаду з крызісу, мы хочам павярнуць Беларусь на бок дэмакратыі. І ў гэтым сутнасць нашага месседжу. І, безумоўна, падтрымка міжнародных саюзнікаў, падтрымка Злучаных Штатаў Амерыкі, Еўразвязу нам неабходная для таго, каб ажыццявіць гэты мірны пераход улады. І на сувязі са студыяй был сад Рыгор Ніжнігаў з Фінскага інстытуту міжнародных справаў, з якім абмяркуем гэтую тэму. Вітаем вас. Вітаю. Спадар Рыгор, вось Франак Вячорка падкрэслівае, што гэта пакуль канцэпцыя. Тым не менш, на вашу думку, чаму яна паўстала цяпер, ці ёсць такое запатрабаванне часу на тое, каб распрацаваць канцэпцыю і бачанне перамоваў круглага стала рэжыму Лукашэнкі, дэмакратычных сілаў і ЗША? Ну, ведаеце, тут цяжка казаць, я думаю, гэта пытанне таго, што офіс і дэмакратычныя сілы, яны страчваюць сваю актуальнасць, яны пытаюць вярнуцца на павестку дня і, як кажуць, момант, калі Трамп мяняе сваю палітыку ў адносінах да Расіі, яны лічуць як таксама магчымасць неяк на гэты цягнік сесці. Але ж я лічу, што гэта бессэнсоўная прапанова і, ў прынцыпе, марнаванне часу. На жаль, ніякіх перадумоваў, каб гэта адбылося, мы не маем і, на жаль, іх не будзе. Што яшчэ адметна, можам сцвярджаць, што дыялог паміж ЗША і рэжымам Лукашэнкі адбываўся, бо выпусцілі палітвязняў і Сергея Ціхановскага. Але тым не менш Лукашенко падкрэслівае ўсім, што для яго важна, каб яго прызнавалі суб'ектам, размаўлялі з ім, каб там не было дэмакратычных сілаў. Нават выпускаючы Сергея Ціхановскага, прэсавая служба падкрэсліла, што гэта такі крок, так скажем, гуманны дзеля аб'яднання сям'і. Вось, улічвае ягоную пазіцыю, наколькі рэальна калі-небудзь пабачыць круглы стол з удзелам дэмакратычных сілаў і ЗША, калі гэта не будуць прадстаўнікі офісу Святланы Ціхановскай, ці магчыма такое? Ну, па-першае, да, я лічу, што для Лукашэнкі гэта будзе вялікай палітычнай паразай сесці за стол, адзіны стол з апазіцыі, ён на гэта не пойдзе. Ну і галоўнае, для яго няма ніякага сэнсу гэта рабіць, бо для яго сітуацыя той статус-кво, які застаецца, яна, канешне, не з'яўляецца ідэальнай і задавальняючай яму, таму ён і робіць гэтыя крокі ў дачыненні да Захада і ЗША, але ж ён таксама бачыць, што беларуская апазіцыя Ціхановская, яны не маюць ніякага ўплыву і ніякай вагі ўнутры Беларусі. І то бок, які сэнс, акрамя, я б сказаў так, і гэта, дарэчы, небяспечнае пытанне, гэта пытанне таго, што Лукашенко можа выкарыстаць гэта для легітымізацыі свайго рэжыма і для таго, каб яго толькі стабілізаваць. І вось гэта тая якая небяспека, якую, на жаль, пакуль ніхто не абмяркоўвае і ніяк не прагаварвае. Спадар Рыгор, калі ўявіць, што ўсё ж такі нейкі дыялог наконт зменаў у Беларусі, хай і не з дэмакратычнай супольнасцю беларускай, а, напрыклад, менавіта паміж ЗША і рэжымам Лукашэнкі ўсё ж такі адбудзецца. У чым зацікаўленасць амерыканскага боку можа быць? Бо мы бачым, што Трамп ўсё ж такі у сваёй палітыцы выкарыстоўвае вельмі шмат такіх бізнес-чыннікаў, так, не толькі палітычных. У чым можа быць зацікаўленасць амерыканскага боку? Амерыканскага боку вялікай зацікаўленасці няма.
Адзіная зацікаўленасць гэта на сённяшні дзень, якую мы бачым, гэта тое, што сённяшняя адміністрацыя Трампа вырашае, якую палітыку ў дачыненні да Расіі мець на наступныя 3 гады. Вось тыя танцы, якія яны рабілі, дыпламатычныя розныя крокі у дачыненні да Масквы і Пуціна, каб спыніць вайну в Украіне, якія праваліліся, якія Трамп зараз пагражае новым падыходам. Вось з пункту гледжання прывязкі Лукашэнкі да Пуціна і што рабіць. Тут, канешне, ёсць нейкая зацікаўленасць, але я не бачу, каб гэта стала галоўнай, нават не галоўнай, а нават другаснай тэмай знешняй палітыкі ЗША ў рэгіёне. На жаль, Беларусь для них не з'яўляецца актуальнай. Келах з'ездзіў. Гэты бюрократычны дыалог, які адбываецца дыпламатычны, ён даволі тэхнічны. І я просто не бачу, каб мінскі рэжым мог нешта запрапанаваць, што б зацікавіла на сённяшні дзень адміністрацыю Трампа. Яшчэ вельмі важна, дэмакратычныя сілы адзначаюць важнасць наяўнасці міжнароднага пасярэдніцтва ў гэтых перамовах, але не Расіяй. А ўласна, якой рэакцыяй можа быць Расіяй, калі адбудзецца такі дыалог з ЗША, нават калі без дэмакратычных сілаў, але такі дыалог аб пераходзе ад транзіцыі ўлады, пра што, ўласна, сцвярджаецца ў гэтай прапанове дэмакратычных сілаў. Слухайте, я лічу, што вось тут і мы павінны паставіць кропкі над «і», як кажуць. Ніякага транзіта не будзе падчас адміністрацыі Трампа. Адзіны транзіт, які можа адбыцца пры Владзіміра Пуціне, гэта транзіт ад нынешняга статуса незалежнай рэспублікі Беларусь, незалежнай краіны, до анексіі. Гэта адзінае, што можа адбыцца, адзіны транзіт, які сёння бачны ў Маскве, адзіны транзіт, які бачны сёння ў лукашэнкаўскім рэжыме. Таму пра транзіты ніякі не гаворыць. Таму для Лукашэнкі гэта пытанне менавіта як застацца ва ўладзе, а не як захаваць суверэнітэт краіны. Таму я проста лічу, што ўсе гэтыя размовы пра транзіт, яны небяспечныя і не павінны быць на павестцы дня. Вось павінны пачынацца ўсе размовы пра нават круглы стол з менавіта умоў, што павінен гэты ж рэжым зрабіць, і не мінімальных умоў, а менавіта даволі сур'ёзных, бо якія, дарэчы, я лічу, калі мы кажам пра міжнародных партнёраў, я б сказаў, нават харуснікаў, то павінны гэты дамовы быць зроблены менавіта з краінамі Захаду, не толькі ЗША, менавіта галоўнымі партнёрамі Беларусі і дэмакратычных сілаў, галоўных, хто стае за незалежнасць. Гэта краіны Еўрапейскага звязу, Польша і Літва. Вось мы бачым тут вялікі дысананс, калі гэтыя краіны збіраюцца толькі павялічваць сваё даўленне на рэжым, а тут ідуць размовы пра нейкі круглы стол. Гэта даволі, я лічу, такі небяспечны дысананс. Ну і дэмакратычныя сілы таксама заявлялі пра тое, што яны нібыта ведаюць, што ў Менску вядуцца такія размовы пра транзіт улады. Шкада, што мы не можам запытаць наўпрост. Мы клікалі сёння ў эфір прадстаўнікоў офісу Святланы Ціханаўскай, але, магчыма, абмяркуем у іншы дзень, калі яны будуць больш дасяжныя. Ну, але так, пакуль выглядае, што это спроба прыцягнуць увагу да тэмы. Гаспадар Рыгор, калі казаць агулам пра размовы з беларускім рэжымам, пра нейкія перамовы, то каго з актараў замежных мы яшчэ можам назваць, каго трэба ўлічваць? Не толькі ЗША, не толькі Расію, можа яшчэ роля Кітая будзе ў гэтым важная. Дарэчы, пра Кітай вы вельмі слушна кажаце. Гэта адзіны, я б казаў, на сённяшні дзень актор па-за межамі Масквы, які можа мець нейкі ўплыў. Але ж мы кажам пра тое, што ў прынцыпе пытанне ў чым? У Захада няма на сённяшні дзень ніякай магчымасці, ніякіх інструментаў паўплываць на рэжым Лукашэнкі, калі падтрымка Масквы захоўваецца на нынешнім узроўні. Мы не бачым ніякіх перадумоў, как гэта змянілася ў бліжэйшыя год ці два, ці можа трохі далей. Таму у Лукашэнкі няма ніякіх падставаў мяняць палітыку сёння. І ён таксама разумее, што калі ён будзе мяняць кардынальна палітыку, якая будзе таксама ісці супраць інтарэсаў Масквы, нейкая там дэмакратызацыя, адчыненне, захаванне суверэнітэту, то ён можа страціць сваё крэсла, бо ён застаецца ва ўладзе дзякуючы Маскве. А вось Кітай гэта, канешне, даволі цікавы аспект, але ж мы бачым сітуацыю вельмі ясна ў дачыненні да Ўкраіны.
Кітай цалкам падтрымлівае Расію. Яму не цікава Украіна, якая больш вагомая краіна, якая мае больш і эканамічных інтарэсаў патэнцыйных кітайскіх, але ж Кітай цалкам задаволены тым, што робіць Расія. І таксама я думаю, што ніколі не пойдзе Пекін на канфлікт з Масквой дзеля Лукашэнкі. Пекін пагодзіцца на любую сітуацыю, нават і таксама на анексію Беларусі Масквой, калі гэта пройдзе спакойна і без праблемаў. Вяртаючыся да заяваў Франыка Вячоркі пра тое, што пакуль гэта канцэпцыя, можа сапраўды мы чакаем тых часоў, калі транзіт улады будзе бліжэй да рэальнага такіх сцэнараў, так? Але вось тое, што дэмакратычныя сілы змянілі рыторыку, калі раней наказалі, што ніякіх перамоваў з рэжымам Лукашэнкі, нават у справе вызвалення палітвязняў, цяпер мы чуем пра магчымасць гэтага круглага стала. Што магло паўплываць на перамену думкі, ці ўсё ж такі частка грамадства беларускага, якая ціснула і казала, што варта ісці на саступкі, каб выйшлі людзі, ці можа гэта спрацавала? Я думаю, што, канешне, той факт, што, і дарэчы, вы вельмі слушна заўважылі, што ёсць, як кажуць, супрацьлегласць у заявах з папярэдняй рыторыкай, то бок Лукашенко стае зараз саюзнікам дэмакратычных сілаў дзеля захавання суверэнітэта і дэмакратызацыі Беларусі, калі ён, дарэчы, з'яўляецца галоўнай праблемай. Но мы гэта пакінем. Але ж пытанне ў тым, што, канешне, мы можам казаць пра тое, што яны неяк пытаюцца мімікраваць ці паўтараць тое, што рабіла Украіна падчас вось гэтай амерыкана-расійскіх дыпламатычных гульняў, тое, як праходзіў дыялог вакол Украіны, то бок бачылі, што Трампу гэтая мірная рыторыка была даспадобы. Я думаю, зараз яны спазніліся месяца на 4-5 з гэтым. Па-другое, гэта, канешне, так. Гэта той працэс, які ідуць менавіта ў беларускай эміграцыі і беларускай палітычнай эміграцыі, і тое, што з'явілася даволі вялікае кола палітычных актораў, якія крытыкі офіса, якія стаяць на пазіцыі, што трэба весці перамовы і вызваляць палітвязняў. І тут, канешне, тое, што яны, скажем так, паддаліся гэтаму ціску і зрабілі крок у супрацьлеглы бок да сваёй пазіцыі, гэта, я лічу, з'яўляецца праблемай, бо гэта проста паказвае, што ніякай стратэгіі няма, і проста ідуць нейкія палітычныя, тактычныя рухі, каб захавацца на чале беларускіх дэмакратычных сілаў і заставацца лідарамі. Але гэта толькі, на мой погляд, толькі падтачвае легітымнасць, тую легітымнасць, якая застаецца ў офіса і робіць ім горш у доўгасрочнай перспектыве. Я толькі заўважу, што ўсё ж такі размовы пра нацыянальны дыялог, пра перамовы з рэжымам Лукашэнкі ўсё ж такі вяліся і ў 20-м, і ў 21-м годзе. Хіба яны трошкі сціхлі ў 22-м пасля агрэсіі супраць Украіны. Спадар Рыгор, такое тады, можа, глобальнае пытанне. Пры якіх умовах могуць пачацца перамовы, такія умоўныя круглыя сталы унутры Беларусі ці са знешнімі актарамі наконт зменаў, наконт лёсу нашай краіны? Пры якіх умовах? Канешне, галоўная умова – гэта паразка Масквы. То бок, я бы сказаў так, ці палітычная і ваенная, ну, ваенная я б не казаў пра ваенную, а менавіта палітычная паразка Расіі в Украіне і зыход Пуціна з улады, хутчэй за ўсё натуральным спосабам. Але ж я б дамовіў, паглядзеў на гэта іншым чынам. Калі гэтыя умовы з'явяцца, ніякага круглага стола не будзе, бо той бок проста прападзе. То бок яго ўжо не будзе, не з кім будзе весці перамовы. І я б казаў пра тое, што менавіта галоўная праблема дэмакратычных сілаў з'яўляецца ў тым, што з 2020 года так і не з'явілася ніякай стратэгіі плана, што рабіць паміж вось гэтай прекрасным вобразам будучай дэмакратычнай Беларусі пасля Лукашэнкі і той сітуацыі, якая сёння ёсць паміж гэтым і сённяшнім днём. То бок, якая стратэгія, каб гэты рэжым сышоў з лады. І вось гэта мы дагэтуль з гэтым і, як кажуць, гэта галоўная праблема, якая дагэтуль застаецца. Што рабіць, ніхто так і не ведае у дэмсілах. Але толькі ўдакладню, ці не станецца так, што палітычная ці
так бы мовіць, вайсковая паражка Расіі прывядзе да таго, што Беларусь, наадварот, проста забетануюць вось у гэтай сферы ўплыву і ніякага акна магчымасцяў проста не з'явіцца. Гэта магчыма, но тут мы павінны казаць, што калі палітычная паразка Масквы, хутчэй за ўсё, павінна ісці таксама з калапсам пуцінскага рэжыма. І я думаю, што гэта можа быць толькі пры супадзенні шмат якіх фактараў, у тым ліку калапсам эканомікі, вялікай палітычнай крызы, якая будзе пасля можа быць пры зыходзе. То бок вельмі шмат калі што і як і чаму. То бок мы не павінны гэта разглядаць як ні першы, ні другі, нават не трэці патэнцыйны план. Павінны гатавацца да горшага, менавіта бароцца за краіну і за незалежнасць. І мірныя сталы яны ў гэтым плане ніяк не дапамагаюць, а мы толькі робім крок назад, як вы правільна заўважылі, у 21 год. І я не ведаю, калі сітуацыя была зусім іншай. Сёння сітуацыя, дзе Беларусь краіна суагрэсар і якая патроху страчвае суверэнітэт. Тыя тэзы, якія, дарэчы, офіс даволі слушна мовіў сваім заходнім партнерам апошнія 2 гады. І вось так мяняць усё гэта, я думаю, у краінах еўразвяза гэта не зразумеюць. Мы дзякуем за гэтую размову. Рыгор Ніжнікаў, старэйшы навуковы супрацоўнік Фінскага інстытуту міжнародных справаў, быў госцем студыі Белсат. Гучныя абяцанні і сціплыя вынікі. Лукашенка зноў заявіў пра гатовасць да супрацы з Эфіопіяй. На фоне міжнароднай ізаляцыі і санкцыяў афіцыйны Менск працягвае рабіць стаўку на краіны Афрыкі. У Менску падчас сустрэчы з міністрам замежных справаў Эфіопіі Гедзёнам Тимотэусам ён ізноў загаварыў пра поўную адкрытасць да супрацы. Лукашенко гатовы пастаўляць у Эфіопію што заўгодна, ад вайскова-прамысловага комплексу да аграрных тэхналогіяў. Аднак пакуль афіцыйныя заявы не падмацаваныя канкрэтнымі контрактамі. Мы готовы поставлять вам весь комплекс машиностроительной продукции, необходимой для Эфиопии. Мы готовы поставлять вам весь комплекс сельскохозяйственной техники и оборудования. Но кроме этого мы готовы передавать вам соответствующие технологии и обучать ваших людей этим технологиям. Як адзначыў Гедзён Тимотэус, бакі абмяркоўваюць і пытанне стварэння на тэрыторыі Эфіопіі супольных прадпрыемстваў для збору беларускай сельскагаспадарчай тэхнікі з выкарыстаннем беларускіх абсталявання і тэхналогіяў. Паводле афіцыйных звестак, тавараабарот паміж Беларуссю і Эфіопіяй летась склаў каля $26 мільёнаў. У параўнанні тавараабарот Беларусі з еўразвязам у 2024 годзе быў на ўзроўні $8 мільярдаў. Пра гэта паведаміў міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў. Ён таксама падкрэсліў, што бальшыня еўрапейскага імпарту паступае ў Беларусь з тых краінаў, якія ўвялі санкцыі. Пры гэтым афіцыйная статыстыка ў Беларусі застаецца закрытаю. Абмяркуем гэтую тэму з Еўгенам Красулінам, палітолагам і кандыдатам гістарычных навук. Вітаем вас. Вечар добры. Ну што ж, Эфіопія краіна, якая багатая рэсурсамі і золатам, і брыльянтамі, і нафтай, і прыродным газам, але наколькі гэта будзе мець патэнцыял для Беларусі? Бо мы памятаем, што Рыжанкоў летаў у Эфіопію, і пазней мы пачулі заявы пра удзел у славянскім базары, але не пра эканамічныя нейкія выгоды. Ну, уласна кажучы, тут пра эканоміку гаворка не ідзе. І тут вельмі вялікае пытанне, што тут выгадна ў гэтых сустрэчах для Беларусі і для Эфіопіі. Але калі паглядзець з пункту гледжання палітычнага, дык тут ўсё так больш-менш становіцца на свае месцы. Лукашенко ж казаў наконт таго, што падтрымлівае вось гэтае памкненне Эфіопіі знайсці выйсце да мора, які яно згубіла ў 93 годзе ў выніку абвяшчэння незалежнасці Эрытрэі. І вось тут, канешне, асноўны ключ да таго, што адбываецца, бо Эфіопія, яна за апошнія гады імкліва набліжаецца да Расіі. Расія і Эфіопія маюць сумесны інтарэс вось з гэтым выйсцем да мора, бо Эфіопія ў гэтым бачыць сваю магчымасць падвысіць і імідж сярод афрыканскіх краін, увогуле сярод краін Блізкага ўсходу,
і зноўку атрымаць вось гэтую магчымасць кантраляваць марскія шляхі па Чырвоным моры, а Расія мае праз гэта інтарэс атрымаць на плячох у Эфіопіі, ну, можа, не ваенна-марскую базу, ну, хаця б пункт там для дазапраўкі, для нейкага ремонту, для нейкіх складоў, лагістыкі і таму падобнае. І вось тут інтарэсы кіраўніцтва цяперашняга Эфіопіі і Расіі супадаюць, і дзеля гэтага Эфіопія гатова нават ісці на, вось, скажем, контакты з рэжымам Лукашэнкі, пра што, я думаю, хутчэй за ўсё просіць у эфіопаў Крэмль, бо такім чынам ён дае падкарміцца вось і свайму бліжэйшаму саюзніку. Адпаведна, казаць пра нейкія эканамічныя выгады для Эфіопіі, для Беларусі казаць нельга. Гэта хутчэй палітычныя выгады, можа, гэта падтрымка зноўку ў міжнародных інстытуцыях. Ну і зноўку гэта, я страшуся, падмурак для разнастайных карупцыйных схемаў, якіх даволі шмат можна назіраць у пляне супрацы рэжыму Лукашэнкі з афрыканскімі краінамі. Давайте, можа быць, тады па парадку да ўсяго. Па-першае, як Беларусь можа дапамагчы забяспечыць гэты выхад у мора? Беларусь асабліва не можа тут забяспечыць гэты выхад, затое Расія можа забяспечыць Лукашэнку магчымасць запісаць яшчэ там нейкі дыпламатычны прарыў на свой рахунак. Вось зноўку, пад які будзе тэлевізійная карцінка, пад які будуць абмеркаванні ў мас-медыа, і зноўку скажуць, што вось малойца Александр Григорыч, ён вядзе сваю краіну падалі ад Расіі у самастойную знешнюю палітыку, хоць гэта абсалютна не будзе адпавядаць рэчаіснасці. Спадар Еўген, вось Эфіопія і іншыя краіны Афрыкі адварочваюцца ад заходніх краінаў, напрыклад, ад той жа Францыі, якая мела ў рэгіёне вялікі ўплыў, і паварочваюцца да Расіі. Чым гэта тлумачыцца, на ваш погляд? Чаму? То бок, якія палітычныя дывідэнды можа даць Масква, якія не можа даць, напрыклад, Парыж ці Брусэль? Ну, тут вы правакуеце, канечне, на доўгія аповеды пра увогуле праблему гісторыі Афрыкі і краін Афрыкі. Но калі коротка казаць, канечне, гэта каланіяльная спадчына, на якой пабудавана у вялікай ступені цяперашняя палітычная рыторыка ў афрыканскіх краінах. Шмат якія палітычныя рэжымы ў Афрыцы якраз будуюць на гэтым, ну, у тым ліку сваю легітымнасць і шукаюць у гэтых наратывах падтрымку сярод грамадзян сваіх краін, што яны выходзяць з-пад каланіяльнай і посткаланіяльнай залежнасці, што яны шукаюць новыя, скажем так, не саюзы нават, а новыя кантакты, новыя канфігурацыі у шматпалярным свеце. І тут Расія вельмі актыўна выходзіць наперад, зноўку са сваімі наратывамі, антыкаланіяльнымі, тое, што ідзе яшчэ з савецкай спадчыны, тым больш, што там вельмі шмат старых кадраў, падрыхтаваных яшчэ ў Савецкім Саюзе. І вось за перышчам на ўсё гэта прасоўваюцца антызаходнія наратывы, прарасійскія наратывы. Дарэчы, недавно у Эфіопіі адкрыўся карэспандэнцкі пункт ці нават бюро сумна вядомай кампаніі «Спутнік» дзеля таго, каб тыя самыя наратывы прасоўваць вось у краіну ўсходняй Афрыкі. І вось, апіраючыся на гэта ўсё, Расія спрабуе муціць воду, спрабуе скідваць непажаданыя сабе палітычныя рэжымы і усталёўваць свае. Іншая справа, што тут таксама не варта перабольшваць магчымасці Расіі і лічыць, што яна такая ўсемагутная, і там, дзе захоча, яна можа ўсё змяніць. Тая ж Эфіопія, ну, я б не казаў, што гэта вельмі надзейны, вельмі прадказальны партнер на перспектыву для Расіі. Таксама я вяртаюся да Беларусі, да заяваў, якія прагучалі на гэтай сустрэчы, бо вельмі хоча рэжыму Менску выйсці на рынкі з усходняй Афрыкай, вельмі хоча пастаўляць сваю сельскагаспадарчую тэхніку, і нават вялося пра нейкае прадпрыемства па зборы беларускіх трактароў у Эфіопіі. Гэта ўсё гучыць для таго, каб падцягнуць увагу ад сапраўдных мэтаў, пра якія, можа быць, кажуць за закрытымі дзвярыма. Ці бачыце вы перспектывы продажы беларускай прадукцыі туды, ці яна патрэбная ў Эфіопіі?
Ведаеце, вось можна, калі ёсць вольны час, заняцца такой справай, пашукаць інфармацыю пра дастаўку тых жа трактараў, тых жа аўтобусаў з Беларусі ў афрыканскія краіны. Гэта вельмі забаўляльны такі працэс, і ведаеце, я пакуль у ім не дасягнуў поспеху, не знайшоў. Затое знайшоў на некаторых зімбабвійскіх форумах такія пытанні непаразумелыя. Слухайте, вось кажуць, там 1000 аўтобусаў беларускіх у краіну паставілі. А пакажыце хоць адзін. Чаму у асноўнай транспартнай кампаніі там усяго 50 аўтобусаў у наяўнасці, хаця гаворка ішла там пра 1000. Ось. І зноўку цікавае можна знайсці сляды на розных рэсурсах афрыканскіх пра карупцыйныя схемы, якія, скажем так, суправаджаюць гэтыя ўсе аповеды пра пастаўкі беларускай тэхнікі ў афрыканскія краіны. Но гэта зноўку дэталі. Тут яшчэ праблема, што беларуская тэхніка, ну, калі мы паглядзім на яе так не перадузята, так, без лёзунгу «купляйце беларускае», мы зразумеем, што яна вельмі моцна адстае па сваім, скажем так, тэхналагічным развіцці ад замежных аналагаў, ад тых жа, напрыклад, бразільскіх трактараў. Я ўжо не кажу пра Джон Дыр, які даволі вялікі поспех мае на афрыканскім рынку. Так што тут, калі прапануецца якой-небудзь афрыканскай краіне там прадукцыя амерыканская, канадская, бразільская, індыйская, японская, кітайская, беларускай прадукцыі будзе вельмі цяжка, ну, скажем так, супернічаць, канкураваць ось з прадукцыяй гэтых краін на афрыканскім рынку. Нягледзячы на тое, што афрыканскі рынок, канешне, вельмі удзячны, вельмі ёмісты, і Эфіопія зноўку была б удзячным рынкам, калі б зноўку не перспектывы гэтай краіны. Так, але, на жаль, хіба рэжыму Лукашэнкі зноў не атрымаецца прадаць сельскагаспадарчай прадукцыі у краіны Афрыкі. Дзякуем вам, Яўген Красулін. За тую карцінку яму прадаць вельмі атрымалася. Дзякуй вам за ваш каментарый. Яўген Красулін, кандыдат гістарычных навук, быў гостем студыі Белсат. Господарство, наше выдание подходит до конца. Я только нагадаю, что мы сегодня запыталіся у вас, ці лічыце вы, што магчымы круглы стол, перамовы паміж рэжымам Лукашэнкі і дэмакратычнай супольнасці. І 66% тых, хто адказалі на пытанне пад нашай трансляцыяй у Ютубе, не падзяляюць аптымізму, лічаць, што Лукашенко не дамоваздольны. І толькі 14% лічаць, што абодва бакі ўжо саспелі да таго, каб сесці за стол перамоваў. А у нас гэта ўсё ў студыі Белсат. Будзем дзячныя за вашы ўпадабанні, каментары. Як зрабіць гэта бяспечна, глядзіце пад нашай трансляцыяй у Ютубе. Там вы знойдзеце інструкцыю. А цяпер прапануем спадарству агляд найцікавейшых публікацыяў з сацыяльных сетак Белсат онлайн вашай увазе. Беларускі пашпартны цэнтр у Літве прадэманстраваў, як друкуюць пашпарт новай Беларусі. Дакумент, які не толькі мае сведчыць асобу, але і несці сімвалы культуры, мовы і гісторыі нашай краіны. Пашпарт вырабляецца паводле міжнародных стандартаў бяспекі і мае унікальны беларускі дызайн. Дакумент выдаецца нашым грамадзянам за мяжою і хоць пакуль дыпламатычна не прызнаны, ужо робіцца знакам новай Беларусі. Кароткае відэа ўжо цяпер, а таксама ў тэлеграме Белсату. Моцная навальніца абрынулася напярэдадні на пасёлак Калодзішы пад Менскам. Вецер зрываў дахі, разбіваў вокны, у некаторых мясцінах вуліцы засталіся без святла. Мясцовыя жыхары публікуюць кадры з перакуленым грузавіком і паваленымі дрэвамі. Некаторыя ўпалі проста на аўтамабілі. Гэта відэа з нашага тэлеграму, што нарабіла непагадзь, можна паглядзець ужо цяпер у нашым эфіры. Это не война, ребята, это просто у нас такая в Колодище гроза прошла. Это просто жесть. Первый раз такой жизни вижу. Гальба тут наверху. Крыш нету практически никого.
Беларуская мастачка Вольга Кузьміча павяла кранальную і вострую гісторыю змагання з незвычайным суседам, голубам, які аблюбаваў ейны галубец. Оказывается, нават такая, на першы погляд, бяскрыўдная сітуацыя можа перарасці ў праблему. Кавалак відэа ўжо цяпер, а падрабязнасці шукайце ў выданні праграмы «Раніца з Белсатам» на YouTube-канале «Белсат Лайф». Гэта голуб. Калі б я нічого пра яго не ведала, я б сказала, нейкі проста голуб. Цяпер, калі я ўжо знаёмая з ім 2 месяцы, хочу сказаць, што гэта лясны голуб, незвычайны гарадскі, которых поўна ў горадзе. Гэта лясны голуб, это вякер, яго шмат назваў. Таксама адна з ягоных назваў это буднік, таму што раніцай будзець увесь лес. Нейкім чынам вось гэты хлопец вырашыў, што наш галубец гэта самае зручнае месца для яго і для ягонай каханкі. І он пачаў проста прилетаць, вось уже 2 месяцы спрабуе адціснуць у цэнтры Еўропы наш галубец. Мы супраціўляемся, але як чалавек, который выступае за арт-метады як асноўныя метады барацьбы, я супрацьстаю яму вельмі так добра. І на гэтым гаспадарства ў нас усё. Дзякуем за ўвагу і вашыя каментары, а таксама ўпадабанні. З вами працавалі Алесь Барзенко і Юлія Лабанова. Да сустрэчы на Белсаце.